Добрага ранку ўсім! Прывітанне! Сёння мы падрыхтавалі для вас шмат вясёлага і цікавага. Толькі мы разам з Лесікам збіраліся праграму весці. А яго чамусьці няма. Вырашыў яшчэ адзін сон убачыць. І гэта пры тым, што усе дзеці прачнуліся. Хітранькі наш Лесік. Ён такі. Давайце яго разам разбудзім. Вы з намі? Якімі словамі будзем будзіць нашага даўгавуха? Лайдак, Лесік, уставай! Так падыдзе. Што ты? Наш Лесік не лайдак. Просто будильника не пачуў. З кім не бывае. Са мной такога не бывае. Я спазняюся, але з-за таго, што мяняю сукенкі да прычоскі. Здаецца, што Лесік зараз прычоскі не мяняе. Нешта мы загаварыліся. Давайте разам будзіць нашага сябра. 3, 4. Лесік, прачынайся! Добры ранак даўно пачаўся! Прывітанне. Добрага ранку, Лесік. Ты не хочаш нам нічога сказаць? Я ўжо сказаў прывітанне. Але ты забыўся на нешта важнае. Я забыўся? Я ні на што не забыўся. Забыўся. Падкажыце мне, на што я мог забыцца? Падказвайце яму, падказвайце, бо сам разумнік ніколі не дадумаецца. Што? Масловы нейкія? Гледачы маюць рацыю. І яны заўважылі, што ты забыўся на вельмі важныя словы. Ой, я ведаю, як мне трэба было з'явіцца ў добраранку. Калі ведаеш, зрабіў усё правільна. Ага. Добрага ранку! Прабачце за тое, што я спазніўся. Малайчына, Лесік. Цяпер ты ўсё правільна сказаў. І мы з Ванечкам, і ўсе гледачы цябе так доўга чакалі. Прабачце, зусім забыўся. Калі спазніўся, абавязкова папрасі прабачэння. Нашы гледачы пра гэта ведаюць. Добра, цяпер я на гэта забывацца ніколі не буду. Малайчына, а зараз самы час глядзець мультфільм. Я забыўся сказаць, чаму я спазніўся. А гэта нікому не цікава. А я ўсё роўна раскажу. Я дамовіўся са сваім сябрам, што мы разам прыйдзем у добраранак. Ён фокусы ўмее паказваць. Фокусы? О, я вельмі люблю фокусы. І чаму вы не прыйшлі разам? Сам не ведаю. Я чакаў яго, а ён не прыйшоў. Можа, праспаў? А можа, адрас пераблытаў? Ой, бедненькі маленькі фокуснік стаіць зараз і чакае нашага Лесіка. А пазваніць свайму сябру нельга? Да мы дамовіліся сустрэцца ў двары і ўсё. І тэлефонамі нават не абмяняліся. А ў якім двары? У нашым ці ў двары твайго сябра? Ой, не ведаю. І маленькі хлопчык зараз стаіць і мерзне на вуліцы? Спадзяюся, што ён дадому вярнуўся. Можа, твой сябар уключыў тэлевізор і бачыць нас? Ой, праўда. Прыходзь у добраранак. Будзеш нас фокусам розным вучыць. І зноў атрымаецца, што ты не зможаш з намі добраранак весці, а твой сябар усе мульцікі прапусціць, таму што да нас ісці будзе. А як нам быць? Трэба дамаўляцца пра сустрэчу па правілах. А гэта як? Ды вельмі проста. Калі клічаце каго-небудзь у госці, трэба напісаць для яго запрашэнне. Ой, а я так і раблю. У запрашэнні звычайна пішуць, з якой нагоды будзе сустрэча і ў які час. Яшчэ пішуць дакладны адрас і абавязкова пакідаюць нумар тэлефона. І праўда, з такім запрашэннем ні адзін госць нічога не пераблытае і не згубіцца. А яшчэ у запрашэнні можна напісаць, у якой вопратцы пажадана прыйсці ў госці. На карнавал у святочных касцюмах. На дыскатэку у зручным для танцаў адзенні. А на спартыўны матч у спартыўным касцюме. Такое запрашэнне можна напісаць ад рукі, надрукаваць, а яшчэ ўпрыгожыць сваімі малюнкамі. І абавязкова пакажыце такое запрашэнне сваім бацькам, каб яны заўсёды ведалі, дзе вы будзеце, з кім і да якога часу. Правільна, тады і дарослыя не будуць хвалявацца, і вы нічога не пераблытаеце. А я
збіраю усе запрашэнні на дні нараджэння ад сваіх сяброў. У мяне нават калекцыя атрымалася. Цяпер і я так буду рабіць. А зараз давайте мультфільм глядзець. А я тут подумаў, як раней дамаўляліся пра сустрэчы, калі не было ні тэлефонаў, ні інтэрнэта. Я такія часы нават уявіць не магу. Не было нават тэлевізора. Ой, а як тады дзеці раніцай добраранак глядзелі? І як маглі засынаць без калыханкі? Ні добраранка не было, ні калыханкі. Але ўсё роўна сустракаліся і бавілі час разам. Магу расказаць пра тыя далёкія часы, калі жылі каралі з каралевамі і цары з царыцамі. Гэта тыя часы, пра якія ў казках пішуць. Тады пачалі пісаць запрашэнне ў госці. А пісалі на вялікіх аркушах і рабілі гэта вельмі прыгожым почыркам. Яны былі прыкладна вось такія. І куды потым такі аркуш адпраўлялі? Ён жа ні ў одну паштовую скрыню не ўціснецца. А такія запрашэнні ў паштовыя скрыні ніхто не апускаў. А як тады іх можна было атрымаць? Гэтым займаліся ганцы. Яны былі вельмі хуткія людзі. Тыя, што ў ботах хуткаходах хадзілі? Менавіта яны. Яны і ў ботах хадзілі, і верхам на кані скакалі. І ўсё для таго, каб людзі хутчэй маглі атрымаць такое запрашэнне. Ой, як добра, што зараз у нас і тэлефон ёсць, і інтэрнэт, і паштовыя скрыні. Не трэба нікуды бегчы, на кані скакаць. Мы хочам нагадаць, што паштовую скрыню добраранка мы правяраем некалькі разоў на дзень. Так, і вельмі чакаем ад вас, сябры, лістоў і малюнкаў. Адрас усе добра памятаюць. 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». І заўсёды можна адправіць свае лісты на электронны адрас добраранак.tv@gmail.com. Аўтары самых цікавых лістоў і малюнкаў атрымліваюць ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія падарункі. А зараз давайте паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Паспрабуйце адгадаць, хто не любіць, калі ідзе снег. Можа, дворнікі, якія сочаць за чысцінёй нашых двароў? Таму што ім трэба сцяжынкі ад снегу расчышчаць. Правильно мы адказалі на твоё пытанне, Лесік? Можа і так, але ў мяне другі адказ. І гэта рыбы. Лесік, ты не жартуеш? Пры чым тут рыбы? Растлумачу. Доказано, што сняжынкі, калі падаюць, вельмі непрыемна пішчаць. Быць такога не можа. Бывае, зімой толькі ветер свісціць, а сняжынкі ціха-ціха апускаюцца на зямлю. Правільна, ні чалавек, ні зайчаня голасу сняжынак не чуюць, а вось рыбы яго заўважаюць. І такі гук зусім не любяць. Цяпер я разумею, чаму на рэках тоўсты лёд зімой. І чаму? Пад ім рыбы хаваюцца, каб іх сняжынкі не турбавалі сваім піскам. Можа і так. На жаль, у саміх рыб мы пра гэта запытацца не можам. Таму што самі рыбы так ціха гавораць, што мы іх пачуць ніяк не зможам. А некаторыя нават размаўляць не жадаюць. А тая рыбка, што гаварыць умее, у казцы жыве. Да ў яе спраў многа, яна павінна жаданні выконваць. А я вельмі хачу, каб сёння мае жаданні здзейсніліся. Нават без дапамогі залатой рыбкі? І жаданні ўсіх нашых гледачоў таксама. А я нагадаю, што мы сустрэнемся з вамі заўтра зранку У нашым добраранку! Будзе весела, як сёння.